книжки, с первой книжки Леонида Маракова, это называется «Валерий Мараков, электроника контекст», так отрывался, что починала самая знаемка с этой темой. И, ну, натурально, конец этой книжки сумны, разумеется. Там наприкінці змешаны цитаты с протоколу опыта Валерия Маракова. То есть там мне сейчас пытается такой сюжет, что, ну, следший пытается у пациентного проведения кедом реально обставлены справы, а подозрительным отказываем, а следующий скажет, ну, все было не так, показывает следующую пробку погоду, и повторяя фразу, когда вы начнете давать правдивое показание. Докажите вы, следующее, и все, что на опытах из нас не выбили, следующее, одной, чем вы станем давать правдивое свидетельство. Виконавцы и гурты зробили песни на слове поэтов, на верши. Задумайтесь на секунду, попробуйте зробить песню с профи, с профи Михася Дорецкого, за якую узялся гурт «Реликт». 7 годов я шукаю тебе у сумятливом море життя. Каб скончыць недапетую песню нашая дзівосна яскравая дружба. Я не сумаваў па табе, я не ўздыхаў і не плакаў. Я толькі часамі бачыў цябе, калі ў маім уяўленні спакусліва разгортваліся шырокія палотны мінулага і сталёва, свежая шыр, помніш нашы паходы, дражніла сваёй непаспеўнай рамантыкай. Я карэнны мянчук, але большы час праводжу па-за межамі гэтага гораду. Ён быў таксама, безумоўна, крышачку розны для ўсіх гэтых паэтаў, пісьменнікаў, якіх расстралялі ў гэтую непрыемную дату. Ну, карацей, ну, вот песня пра тое, пра гэты дысананс. Дарагія гальчане і гості сталіцы, я хачу цяго калісь самому падзеліцца. Хочаце верыць, што калісьці мы будзем ведаць усе гэтыя 4 дзяржаўныя мовы, да? Дзе разам з беларускай, польскай і рускай мы будзем ведаць, ці прынамсі разумець гідыш. Ты кліжам чужкай, мой далёкі ўсход, працінае сэрцам сумам на вылёт. Бляскам аль балючы, ясна ў галаве, і ў вачах туманам белі снег плыве. Я заплюшчу вочы, каб не абамлець, мой усход паўстане, белы, як мядзведзь, будзе нюхаць неба і кранаць зямлю. Я расплюшчу вочы і яго зноўлю. Ды няма мядзведзя ў воблаку густым, на маім усходзе толькі снежны дым, над маім усходам толькі снег плыве. Бляск амаль балючы, ясна ў галаве.